Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер, вітаю тебя, Сяржук. Вітаю, Иван. Сегодня у нас зноў звяртаемся мы до беларускіх народных традыцый. И, может, кому уже стало зразумела, сегодня у нас гаворка пойдзе про беларускі народный костюм ці строй. Будем даведвацца, як правильно казаць про гэта. Вось нават і наш рэжысёр сёння прынес у студыю вось гэтыя свае дзіцячыя цацкі. Ну, про іх мы паговорым пазней. Зараз я прапаную даведацца пра навіны, якія пісалі і каментавалі сёння ў інтэрнэце. Нядаўна ў Віцебску завяршыўся міжнародны чэмпіянат па спідкубінгу. Гэта зборка кубіка Рубіка на хуткасць. Узрост удзельнікаў быў ад 12 до 22 гадоў. Упершыню на беларускам чэмпіянаце па спідкубінгу быў зарэгістраваны сусветны рэкорд. Расеец Роман Страхаў сабраў вялікі кубік у сляпую за 5 хвілін і 1,85 секунды. Ну, я так разумею, ты не удзельнічаў, бо ў гэтай узроставай межы ты ўжо не трапіў, так? Дякуй. Мне здаецца, на такіх чэмпіянатах можна было б уводзіць нейкія відэапаўторы, каб атрымліваць асалоду ўжо ад лепшых моментаў зборкі. Ну, а каля ратушы ўвага дзяцей і дарослых была прыкавана да эксперыментаў на адкрытым паветры. Для тых, хто добра знаёмы быў з хіміяй, усё магло здацца лёгка і проста, але для дзяцей шоу стала сапраўдным чараўніцтвам. Многія ўвогуле спрабавалі ўсё гэта на густ. Ну, гэта было, ну, можна спрабаваць на густ, не небяспечна? Але хто забараняе? Але жаданне яго не стрымаць. У Віцебску маладыя кандытары, цырульнікі, наогул маладыя прадстаўнікі самых розных прафесій віцебшчыны змагаліся за званне лепшага па прафесіі на рэгіянальным адборы міжнароднага конкурсу. Беларусь далучылася да конкурсу ў мінулым годзе і на першым чэмпіянаце заваявала некалькі медалёў. У гэтым годзе пажадаем яшчэ больш прызавых месцаў. Ну а на сайце газеты «Віцебскія весці» завяршыўся конкурс «Маміны дочкі». У конкурсе сямейных фота перамаглі Вольга і Тацяна Сташкевіч. На думку журы, гэты здымак, які вы зараз бачыце на экране, стаў самым запамінальным. Фатаграфіі ўсіх удзельніц даступны на сайце «Віт-весці бай». А ты не удзельнічаеш? Прабачце. А цяпер я хочу паказаць відэа, якое можна выкарыстоўваць, ну, нават як інструкцыю. Я ўвогуле прапаную ўключыць яго ў праграму навучання будаўнічым прафесіям. Пакажыце, калі ласка. Гэта відэо з'явілася ў інтэрнэце з назвай «Укладчык пліткі ўзровень Бог». Малады чалавек за некалькі хвілін укладвае пліткай участак тратуара, на які звычайна сыходзіць дзень некалькіх работнікаў. Як мы зразумеем, відэа зроблена не ў Беларусі, на жаль, але можа зараз жаданне паспаборнічаць неяк дапаможа нашым будаўнікам. Вось такія навіны сёння пісалі, вось што каментавалі ў інтэрнэце. Добра, тады зараз традыцыйна паглядзім афішу, што ў нас будзе адбывацца ў горадзе, а потым зноў вернемся ў студыю. Витебский художественный музей приглашает на постоянную экспозицию акварелей Феликса Гумина «Берега», посвященную 75-летию художника. Со своих полотен автор делится со зрителем безграничной любовью к родному краю. Пейзажи, портреты и натюрморты автора полны душевности и лиризма. Выставка работает с 10:00. В арт-пространстве Толстого 7 проходит выставка Дарьи Дмитриевой «Сансара». Используя фотографию, автор реконструирует облик людей различных стран и народов при помощи традиционных особенностей и современной экипировки. Фотопроект обыгрывает перевоплощение внешности и души человека при смене привычной для него обстановки. Вход свободный. Начало в 10:00. Художественная галерея «Стена» представляет выставку московского художника Сергея Радюка «Дамы прилетели» или «Романтический авантюризм». Родоначальник джазового направления в живописи, рожденного импровизацией художника без подготовительных эскизов на холсте, автор работает в разных стилях, демонстрируя весь диапазон своего таланта. Начало в 11:00. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку мужской, женской и детской одежды и аксессуаров 40-х-70-х годов 20 века «Мода из комода». Посетителей музея ждет не только знакомство с модными тенденциями тех лет, общими для советской страны, но и с особенностями витебской моды, а также возможность побывать на фабриках легкой промышленности, в ателье инт-пошива и в домашних мастерских витебских модниц. Выставка работает с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет психологический детектив «Кошки-мышки» в постановке Юрия Лизингевича по пьесе Александра Марданя. Что произойдет, если на закате жизни двух сестер вдруг проявятся тайны прошлого? Излечило ли время от боли предательства? Ответы на эти вопросы ждут зрителей в пьесе, названной автором «Скандалом без антракта». Начало в 19:00.
Битлз-клуб «Чердачок» приглашает всех ценителей юмора на музыкально-театрализованное представление с участием актеров Национального театра имени Якуба Колоса, а также Витебск Арт-трио. Посетителей ждут конкурсы, подарки, первоапрельские шутки и розыгрыши, танцевальный флешмоб, а также выступления артистов, музыкантов, танцоров и певцов. Начало в 19:00. Арт-центр ВЗЭП совместно с Санкт-Петербургским мультитворческим объединением «За Заковровье» представляет микрофестиваль видеоперформансов «Лепесточечно-медовый взлет». Зрителей ждет показ аудиовизуальных психофрикаделических видеоперформансов. Участники проекта ПАП-25, Электраликс и другие. Начало в 20:00. Ось такія мерапрыемствы адбываюцца і адбудуцца ў нашым горадзе. Як заўжды, мы раім іх наведваць, каб пашыраць свой далегляд і ўнутраны свет. А мы рады сустрэць нашых гасцей у студыі. Давайте пазнаёмімся. Гэта Ірына Александровна Сысоева, загадчык кафедры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і тэхнічнай графікі мастацтва-графічнага факультэта Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Мироновича Машэрава. Так, і Ніна Александровна Бабрович, вядучы метадыст дзяржаўнай установы Віцебскі абласны метадычны цэнтр народнай творчасці. Все правильно, так? Добрый вечер. Як мы ўжо папярэдне сказалі, што гаворка у нас сёння пойдзе пра народны касцюм. Вось у нас ёсць тры прыгожыя студэнткі трэцяга курса мастацка-графічнага факультэта. Гэта Дзіяна, Вольга і Дар'я. Яны вось нешта робяць ручкамі, мы потым даведаемся, думаю, што. Але адразу давайте пачнем з такога пытання. Як ўсё ж такі правільна казаць, касцюм ці строй? Костюм можно казать, и можно казать строй. Костюм мы уживаем это слово заўжды, а строй это больш навуковы тэрмін, які датычыцца менавіта традыцыйнага народнага касцюма, аўтэнтычнага. І строй, само слово часцей ужывалі ў заходніх частках Беларусі, а у нас сказали вопратка, апрануцца, іншыя былі лакальныя назвы, і розныя традыцыі і розныя мясцовыя назвы, яны існуюць. Так, у кожнай вёскі быў свой касцюм, і суседнія вёскі маглі адрознівацца ў адзенні адзін ад аднаго. І калі раней на кірмашу збіраліся з ваколіцы людзі ў святочна апранутых касцюмах, строях, то можна было даведацца, хто з якой вёскі прыбыў на кірмаш. А па вось гэтых строях у нас сёння дзяўчаты ў студыі. Гэта адкуль яны? Гэта нашыя віцебскія ці нейкія прыйшлыя? Здесь скорее разные такой сборные костюмы, но есть один витебский. Это кто у нас у Витебским? Это у нас горожанка такая, мещанка. Мещанка, да. Мещанский костюм. Местачковый костюм. Вольга. Да. А вось вы яшчэ казалі, што трэба таксама з валасамі, да? Вот перед эфірам выдам такі сакрэт, што казалі, што трэба ці назад прыбраць, ці ў касу заплесці. Ну, дзяўчаты абавязкова насілі адну касу. Каса это сведчыла, што, напрыклад, строга было рэгламентавана. Калі дзяўчаты, то яны маглі хадзіць з непакрытай галавой, з адной касой. Гэта, ну, калі яшчэ не замужнія. З касічкамі, так. Насіць каснічок чырвоненькі абавязкова. А калі ўжо дзяўчына выходзіла замуж пасля вяселля, на вяселлі апраналі чапец, апраналі раней чапец і намітку, потым проста хустку апраналі, і жанчына заўсёды была з пакрытай галавой. А колькі вось касцюмаў павінна было быць у беларуса, ну, мінімальны набор? Як заўжды, у беларуса 1-2, а у беларусачкі, ну, і ўсё роўна няма чаго апрануць. Ну, ўсё ж залежала ад повода, так? Ну, якая нагода, так. Нагода, так. Но касцюм развіваўся з часам, і свайго росквіту традыцыйны беларускі касцюм, аўтэнтычны, і касцюм віцебшчыны разам з усімі астатнімі рэгіёнамі Беларусі дасягнуў свайго росквіту к сярэдзіне 19 стагоддзя. Але так склаўся час, што к канцу 19 стагоддзя
традыцыйны народны касцюм пачаў нівеліравацца. З яго пачалі знікаць нейкія архаічныя элементы, і на змену ім прыходзілі вельмі модныя такія часткі, асобныя адзення, якія можна было набыць ужо на кірмашы. А гэтыя модныя часткі, яны прыйшлі адкульсьці з захаду, там, з Еўропы, з іншых краін, так? Цяпер, да, мода стала развівацца хутчэй, таму што ўжо і прамысловасць развівалася, і раней касцюм аўтэнтычны, традыцыйны, які меў свае такія, ну, вельмі складаныя і цэльны комплекс, ён існаваў у асяроддзі сялянскай вясковай хаце, у асяроддзі той гаспадаркі, якая вялася сваімі рукамі, і ўсё рабілася, што расло на полі. Трэба было самім саткаць тканіну, узоры зрабіць, і дзяўчаты, пачынаючы ўжо спачатку клубочкі маталі, потым, напрыклад, к 6-7 гадам яны ўжо пачыналі плесці паяскі, і скора садзіліся за кросны, і трэба было падрыхтаваць сабе ўжо пасаг. І на вяселле яна ўжо сама сабе рабіла строй? Ну, канешне, сама сабе рабіла. Не маці ўжо рабіла, а сама, таму што яна, пакуль дзяўчына была вольная, працы вучыліся ад маці, ад бабулі, і была пераемнасць пакаленняў, пераемнасць узораў, пераемнасць гэтых строяў. А потым ужо час пайшоў хутчэй, і калі з'явіліся прамысловыя рэчы, яны таксама не проста жорстка прымаліся ў касцюм, а адаптаваліся па колеру, адпавядалі светапогляду мясцовых жыхароў, каму такі колер падаваўся, каму такі. А наша Віцебшчына, яна адрозніваецца вельмі сціплымі ўзорамі. Это больш белага, крыху чырвонага ў узорах, і касцюм такі стрыманы, але ў тым яго асаблівая прыгажосць. А вось калі рабілі сваімі рукамі гэты касцюм, у нас на Беларусі нават выкарыстоўвалі толькі лён, у нас не было нават ніякіх іншых раслін, якія маглі бы выкарыстоўваць у адзенні. Чаму? З канопляў рабілі таксама? З канопляў таксама рабілі, но менш, там ужо больш на... А з крапівы? З крапівы, можа, раней рабілі ў археалагічныя часы, а потым гэта ўжо тэхналогія была страчана. Больна з крапівы насіць, гэта больна потым. Ненармалёва. Это ўсё экалагічныя рэчы, і, канешне, некаторыя тканіны маглі рабіцца, но таму што ў нас мала захавалася з-за вайны, з-за калектывізацыі, шмат было знішчана, матэрыяльная культура асталася... Наколькі я ведаю, ўжо пасля Першай сусветнай вайны, так? Так, канешне, і ў 19 стагоддзі хапала, і калі голад быў, і зменьвалася насельніцтва, але ў нас ёсць такія назапашаны веды і краязнаўцамі, і літаратурныя ёсць крыніцы, напрыклад, апісанне Віцебскай Беларусі Нікіфароўскага, дзе можна даведацца і пра адзенне, і пра то, як праходзіў поўнасцю летні дзень, зімні дзень, што рабілі, што елі, што думалі. І якраз пра тое, што адбыліся змены. Спачатку былі бялюткія строі на кірмашы, а потым гэты бялюткі строй пачаў парушацца каляровымі хустачкамі, а потым все больш і больш колеру з'яўлялася. З'яўляліся тканіны, якія можна было набыць. Ужо не трэба было самім. Не трэба было самім так многа ткаць. Можна было нешта прадаць на кірмашу, а за гэтыя грошы купіць тканіну. Ну, ўсё роўна шылі сваімі рукамі, а адзіны прадмет адзення, які, ну, абавязкова трэба было ўжо дзяўчыне, як яна станавілася у пару, калі ўжо... Жонкай? Трэба было шукаць ужо суджанага. Гэта рабілася камізэлька. І яна каштавала многа. Гэта вось у нас на дзеянні камізэлька, не? Ну, ёсць у нас у кожнай дзяўчаткі. А вось калі казаць пра пераемнасць традыцый, мы казалі, так? Вось ад маці да дачцэ ідзе, а у вас, я ведаю, пераемнасць ад выкладчыка да студэнтаў, таксама, што Ніна Александровна вучаніца вашай, так? Ірына Александровна, па-першае, цікава, што зараз робяць дзяўчаты,
да, таму што яны сядзяць, гэта ж цікава, вось яны так па паясочкі плетуць. І ўвогуле, як адбываецца гэта пераемнасць, ці ёсць цікавасць у студэнтаў вось да народнага касцюма? Ну, у нас очень опытные преподаватели, творческие все, поэтому по-любому наши преподаватели, в частности, Галина Александровна Бобрович, которая ведет вот этот вид народных художественных ремесел, она вкладывает всю душу и старается действительно заинтересовать студентов. И как мы видим, в общем-то, есть такая, скажем, заинтересованность в этом. Ну и плюс учебный процесс построен так, что у студентов есть возможность не только на занятиях и на каких-то учебных материалах и на опыте педагога, но и есть такие музейные практики, когда мы посещаем дома ремесел, в частности, вот эти девочки, мы были в прошлом году с ними на музейной практике, мы ходили в дома ремесел, мы могли рассмотреть эти костюмы, мы могли рассмотреть и вышивку, и какие-то местные традиции, присущие именно этому региону, поэтому все это в конечном итоге выливается для тех, кого это заинтересовало очень, и, естественно, начинает интересоваться дополнительно, помимо учебных занятий. И это все превращается в какую-то дипломную работу, например. В частности, вот это костюмы, это дипломная работа студентов предыдущих лет. И получается неплохие... Яны их с собой не забрали? Нет, они не имеют права. Эти костюмы мы тоже используем. Мы на выставках, в нашей экспозиции нашего музея представляем. Мы ездим с ними на различные конкурсы, в частности, вот мы были на 3-м международном конкурсе национального костюма с работами наших студентов, и мы считаем, что, в общем-то, это достойный вклад нашего учебного заведения в то, чтобы традиционные ремесла, традиционные виды культуры Каб не згубілі наши мы гэта архаічна, да? І так уже шмат чаго чтобы згубілі. мы как могли это поддерживали, сохраняли. А я патлумачце вось, калі ласка, Да. прабачце, а як вось на конкурсах такія касцюмы ацэньваюцца? Ну таму што гэта? Гэта ўжыванне нейкіх аўтэнтычных матэрыялаў, матываў, узораў. Па якім крытэрыям вось? Ну як выставіць ацэнку па дыпломнай рабоце? Вось по дипломной работе, Ну и на конкурсах я Да, мы разумею. стараемся выполнять работу, если даются, допустим, костюмы определенного региона. Мы старались отразить костюмы нашего Витебского региона, но у нас есть костюмы Могилевской области, есть... Ну, гэта калі студэнт, Да, студэнтка вот, допустим, прыязджае он з Магілёўшчыны, приезжает, так, і Да, ён... он живет там, ему удобнее, студенты-заочники, они собирают материал местных, скажем, краеведческих музеях, домах ремесел, знакомятся с мастерами, ищут. То есть мы не заставляем, как говорится, вот не выдаем эту тему, он берет ее добровольно, если у него есть интерес к этому. Ну, то есть у нас здесь получается, что каждый год такая коллекция у нас пополняется. А мы можем попросить, например, ну, пачнем Я думаю, да. показваць, дзе яны, напрыклад, ну, попросім крыху парустаць, каб мы маглі ацэніць усю прыгажосць касцюма, і, можа, вы нам патлумачыце, што, якія асноўныя вось элементы гэтага касцюма. Вось камізелька, так я разумею, да? Гэта дзявочы. Яна жонкай яшчэ не стала. Нет, дзявочы костюм, конечно. І мы бачым якраз вось камізельку, якую, каб набыць раней, трэба было карову прадаць, бо каштавала яна вельмі дешево. Фартухі яны маглі насіцца і ў дзявочым касцюме, але асноўная прыналежнасць жаночага касцюма фартух. Спаднічкі былі летнія і зімнія. Эта спаднічка больш зімняя, і яна называется... Это такі демисезонный вариант. Да, Андара. теплый достаточно. Багатая вышиванка. Вышиваліся і полікі, і Вось гэтыя, рукавы. то, што ўзоры, арнаменты, што можна па іх сказаць? Ці яны проста упрыгожваюць і ніякай, скажем, такой нагрузкі сваёй не маюць сэнсавай? Ужо ў 19 стагоддзі сэнс кожнага узора, кожнага элемента, ён быў страчаны. Яны вышываліся таму, што былі прыгожыя. І капіраваліся узоры, напрыклад, са старых рэчаў. Ведалі, што гэта рэчы прыналежнасць роду. Але, канешне, кожны ўзор меў нейкую заканамернасць і размяшчаўся на сваім месцы. Узоры адзення, это былі ўзоры для адзення, узоры рушнікоў былі ўзоры для рушнікоў.
на сарочкі адны ўзоры на поліках, на рукавах іншыя, манжеты, варатнічкі. Знізу таксама ўжо іншы зусім арнамент. Вузенькімі шляшкамі узораў можна, думаю, просісці ўжо. упрыгожваліся. А вось куды можна было вось у такім строі пайсці, ну, напрыклад? На любое свята, На кірмаш. царкву. Напрыклад. Я думаю, у нас чарга дайшла ўжо да мяшчанкі. Вось яна сядзіць паміж дзяўчатамі такімі простымі з нейкай каронай. Гэта карона, я так разумею, так? Ну, Карона, ці называлася яшчэ карона. Вольга, прыўстаньце, калі ласка. Пакажыце ўсю сваю прыгажосць нам. Гэта ўжо, я так разумею, мяшчане, гэта для гарадскіх жыхароў, больш заможных, я так разумею, да, па ўпрыгожаннях. Але я не бачу зусім на іх не, толькі на паясочку арнаменты, так? Гэта былі касцюмы, якія рабіліся з крамных тканін. І насіліся такія касцюмы яшчэ ў 18 стагоддзі. Да, яшчэ на акварелях пешкі мы можам пабачыць, што такія строі адлюстраваны і каля Воскрэсенскай царквы. Ось. У Міхася Романюка ёсць мастацка-графічная рэканструкцыя мяшчанкі з Лепельшчыны. Карона магла насіцца як дзявочы галаўны ўбор і насілася ў першы месяц пасля вяселля. А потым що? Потым змянялася, да, на іншы галаўны ўбор. А карона магла потым застацца, ну, захавацца, напрыклад, для дзяцей? Дакладна мы гэта не ведаем, таму што у Віцебскім абласным краязнаўчым музеі захавалася толькі некалькі карон, асобна захаваліся камізэлькі, вось, і потым знайшліся яшчэ спаднічкі. На тых спаднічках сярод багатай атласнай тканіны, упрыгожанай багатымі ўзорамі, сперадзе быў кавалачак, як казалі раней, кепскай тканіны, сіняга лёну. І так мы даведаліся, што такія спадніцы былі не прыналежнасцю не проста моднага касцюма, а менавіта касцюма, які датычыўся народнага строя. Такі кавалачак сведчыў аб архаічнасці крою спадніцы андарака, і трэба было такую спадніцу абавязкова насіць з фартухом. Вольга, прысядзьце, дзякую. І Дар'я у нас засталася, вось таксама галаўны ўбор нейкі ўжо не карона. Не карона, не карона. Это таксама дзявочы галаўны ўбор ручніковага тыпу, называўся ён скіндачка. Вось, ён таксама не пакрывае макушку. Амаль што банданы нашы, да? Скіндачка. Насіліся яны таксама ў 19 стагоддзі. А вось гэты галаўны ўбор, гэта ўжо пасля шлюбу, калі трэба зняць карону, так? Не, это дзявочы галаўны ўбор. Дзявочы, пачуў. Там вось Ніна Александру доказала, каб макушачка, макітрачка была адкрытая, так? Калі яшчэ? Да, абавязкова. Ну, гэта строй каго, скажем, што мы можам сказаць пра гэтую дзяўчыну, пра яе, напрыклад, стану ў грамадстве, што яна дзяўчына, так зразумела, з заможнай ці з нейкай такой беднай сям'і? Дастаткова заможная. Дастаткова заможная. І багатыя ўзоры. Ну, як і першы дзявочы строй быў, так і гэта, это Падняпроўе. Для Віцебшчыны характэрны, да, больш сціплыя ўзоры. А у тым строй, што Дзеяна, гэта які? Ну, это тоже не наш. Бліжэй, да, да поўдня. Это не Віцебская у нас толькі Вольга тут сидзіць. Да, Віцебская дзяўчына у нас з мястэчка. Яна магла быць з мястэчка Вулы, з Лепеля магла быць з самого Віцебска. А вось узоры, якія мы бачым нават на вопратцы, яны вельмі падобныя да тых, што, ну, нават мы ведаем, на рушніках ёсць. Гэта адны і тыя ж, ці ёсць некаторыя сэнсы? А пра тое, што казалі, што сэнс уже мы не ведаем з 19 стагоддзя. Мы можам даследаваць іх як эстэтычныя якасці, таксама заканамернасці размячэння па тым артэфактам, якія захаваліся. Але як рабілі майстры гэта, што яны пра гэта думалі, дакладна, канешне, мы не ведаем. Таму што у нас на Віцебшчыне яшчэ няма і вялікага шэрагу такіх рэчаў, каб мы маглі рабіць нейкі такі складаны аналіз. Мы можам фіксаваць іх прыгажосць
І калі рэканструкцыя или ці аднаўленне ідзе той ці іншай рэчы, артефакта, ідзе копія поўная, і узоры ручнікоў пераносяцца толькі на ручнікі, а узоры адзення пераносяцца на адзенне. І узоры з фартуха на фартух, з кашулі на кашулю. На скіндачках своеасаблівыя узоры былі вузенькія. Яшчэ тут няма, тут мы на скіндачцы не бачым. А, да рэчы, дзяўчаты, у вас там, я ведаю, ёсць мікрафон. Калі ласка, перадайце Вользе яго, мне ёсць пытанне. Мне проста цікава, вось у такім строі, якое вось адчуванне ўнутры, ці ёсць такое жаданне прайсціся па вуліцы, ці, напрыклад, ужо абрацца шлюбам у гэтым строі непасрэдна, вось у такім прыгожым. Не як звычайны, да, гэта белый, вэлюм, там, ну што, гэта ўсё зразумела. А вось такі строй, як выйшла мяшчанка, віцебская, можа, ульская ці лепельская. Як у гэтым строі самаадчуванне такое? Чувство гордости присутствует, несомненно. Можно и выйти в этом стане, да. Ужо пайсці так да. у ЗАГС ці там вянчацца ў гэтым строі? Ну, может, не сразу в ЗАГС, ну... Ну, скажем, добра, вы зараз на 3-м курсе, засталося яшчэ 2 гады, так? Нет, 1. 4 года учится. Ужо 1. Да. А ці будзеце вы потым неяк свае веды народных касцюмаў, да, тое, што вы ведаеце, далей несці гэта, каб не проста, што вы адвучыліся, а неяк, ну, не прапагандай зрабіць гэта, да, але каб больш людзей даведваліся пра вось гэтыя архаічныя моманты, якія мы, на жаль, губляем, і аднаўляецца, на жаль, мала. Конечно, будем. Мы для этого сюда и поступили. Что касается меня, то я хочу сказать, что мне всегда нравилось искусство. И еще задолго до школьного выпускного я решила, что свяжу свою жизнь с творчеством. И учеба подтвердила, что профессиональный выбор все-таки был не зря мной выбран. Именно этот факультет. И сейчас, в свободное время, я с удовольствием занимаюсь рукоделием. И мне приятно видеть, как радуются люди, когда видят мои изделия, люди, для которых я делаю эти изделия, они радуются, и это очень... А нема думкі зрабіць такое ўласную вытворчасць і яшчэ і грошай зарабляць, ну, вось такія строі? Есть такие мысли, Есть. конечно. А вось адкажы, калі ласка, можа, калі-небудзь думала наконт зрабіць адзенне, якое будзе ў нацыянальным стылі, але вельмі сучасным, каб яго можна было ўжываць... Стылізаванае гэта называецца. Вы сейчас говорите про мои мысли на дипломную работу. Прабачце, гэта быў Есть сакрэт. такие, да, мысли. Ну, каб гэта можна было ўжываць у сапраўдным жыцці, потому што, ну, добра, мы бачым гэта ў музеі, мы бачым гэта, ну, вось на тэлебачанні, мы бачым гэта на фатаграфіях, але ў сапраўдным жыцці мы ж не ўжываем нашы нацыянальныя касцюмы. Ну, я думаю, што мы вернемся яшчэ да гэтага, таму што у нас ёсць вельмі цікавы сюжэт пра глыбоцкі дом рамёстваў і пра маляваныя дываны. Таму мы зараз перавемся на сюжэт, а потым зноў вернемся ў студыю. Народны клуб майстроў Крыніца існуе на Глыбочыне 30 гадоў, прыкладна столькі ж, колькі і раённы дом рамёстваў, які, дарэчы, быў першай установай такога кшталту ў Беларусі. Цяпер мясцовыя майстры вядомыя далёка за межамі краіны. Яны ўдзельнічаюць у міжнародных фестывалях, выставах інсітнага мастацтва, прэзентуюць уласныя экспазіцыі. Мы работаем как в традиционных направлениях, так уже более современных. У нас есть и лозоплетение, соломоплетение, ткачество, роспись по дереву, ну вот именно более традиционная вытянанка и, конечно же, и бисероплетение, то, что сейчас людям нравится, и вышивка, и крестиком, и гладью, ну и, конечно же, у нас замечательные художники. Напаўзабытую тэхніку традыцыйнай беларускай маляванкі адраджае народны майстар Святлана Скавырка. Маляваныя дываны былі ў модзе ў 30-е і 50-е гады мінулага стагоддзя. Гэтым хатнім відам мастацтва займаўся і знакаміты беларускі мастак і фалькларыст Язэп Драздовіч, а потым маляванку выцесніў дыван тканы, прамысловы. Цяпер, дзякуючы ў тым ліку і глыбоцкаму майстру, рарытэт унесены ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцей у Беларуси. Этот ковер, он несет положительную энергетику. Это всегда, как правило, идеалистические какие-то сюжеты, это всегда цветы. Вообще ковер дарился на свадьбу, это было как приданное. И это было то, чем украшались избы наших
предков. Маляваць дываны Святлана вучыць глыбоцкіх дзяцей. Яна ўпэўненая, зрабіць маляванку зусім не складана. Справіцца з такой задачай зможа нават 10-12-гадовы школьнік. Вось і ў Віцебску наладзілі майстар-клас. Адзін са спосабаў, якім рабілі маляванку, гэта штампы. У пачатку мінулага стагоддзя для гэтага выкарыстоўвалі бульбу альбо рэдзьку. Нажом рабілі узор, потым намазвалі фарбай і ставілі адпячатак на тканіну. Я ўсё правільна раблю? Так, раней у якасці аснов выкарыстоўвалі чорную льняную тканіну. А яшчэ глыбоцкія майстры навучылі віцяблян рабіць самую старажытную беларускую цацку – свістульку. І паказалі сваё новае захапленне. Зусім нядаўна мясцовыя энтузіясты заняліся рэканструкцыяй касцюмаў па старых фотаздымках і матэрыялах археалагічных раскопак. Вось такія цікавыя з'явы адбываюцца ў глыбоцкім доме рамёстваў. Маляваныя дываны, якія яшчэ папулярызаваў у нас Язык Драздовіч, так? Наколькі я ведаю. Але ў нас у студыі з'явіліся новыя госці. Гэта Вольга Леанідаўна Рэўт, кіраўнік гуртка народнага касцюма. Таксама ўжо у гасцях у нас ужо быў Васіль Павлович Сіманкович, кіраўнік гуртка лозапляцення, і Настасія Вікторовна Савасцеева, метадыст па фальклору, і ўсе яны з гарадоцкага дому рамёстваў і фальклору. Так, добрый вечар. Добрый вечар. І адразу Вольга Леанідаўна прыйшла до нас не з пустымі рукамі, кажуць, вось лялькі. І я так разумею, гэта гарадоцкія строі, касцюмы. Гэта гарадоцкія касцюмы, і лялькі я рабіла сама, таму што вяду кружок, гурток народнага касцюма. А каб зацікавіць дзяцей, вырабляць нейкія касцюмы, мы вось перш-наперш робім лялькі і шыем да іх адзежу. Гэта гарадоцкі строй. Нявеста ў нас прыбрана ў белае адзенне з белай вышыўкай. Вышыўка гэта перавязь называецца, белым па беламу. Тут кожную нітачку трэба было прарэзаць і потым зрабіць сетку і па сетцы ўжо вышываць. Вясельны касцюм мог быць і вышываны каляровымі ніткамі. Гэта вясельны, як вось каля Івана стаіць там, так? Таксама гэта рабіла наша майстрыца гарадоцкага дома рамёстваў Шылаева Ірына на конкурс і заняла на першае месца ў гэтым конкурсе. Там ужо у нас тут троху бяднейшы жаніх, а там у нас жаніх больш багаты. А вось Васіль Павлович у сваім вось такім саламяным брылі, ён багацейшы ці такі? Не, гэта бяднейшы, таму што ў краме пакупалі картузы і сапагі кожаныя. Тым больш паглядзі, што ён нават робіць зараз. Мне здаецца, што багаты чалавек... Заможняя нявеста, она ў белым касцюме была, а ў бяднейшай быў адзін касцюм на ўсе выпадкі жыцця. Яна яго рабіла, калі была яшчэ дзяўчынай, потым адзявала на вяселле, потым рабілася многа складак у касцюме, потому што фігура жанчыны з часам крыху больш оформлялася, таму і касцюм мог расшывацца, па фігуры рабіцца, ну і калі ў гэтым касцюме маглі яе пахаваць. У шлюбным это? Да, вясельным. А ў астатнія дні насіліся больш простыя касцюмы, не вышываныя. Ну а ў заможнай жанчыны было шмат убораў. Ну я так разумею, што і вельмі адметнай рысай нашых касцюмаў гэта паяскі, так? Вельмі вялікая ўвага ім надавалася, таму што вось я гляджу, тут таксама мужычка ў нашага паясок, у таго вясельнага таксама ёсць. А у вас ёсць, Васіль Павлович, з сабой? Ага, так. Мужчына без пояса не мог выйсці. Не мог выйсці. Што вось... Паясных не было. Вось гэты паясок, гэта вы выраблялі яго, так, Ніна Александровна? Гэта традыцыйны пояс. Ось ён якраз выраблены ў больш стылізаваным выглядзе. Сапраўдны паясок быў захаваны ў сям'і вёскі Альгова і зафіксаваны быў. Але гэты паясок зрабілі так, каб было бачна здалёк, каб ён выглядаў багацейшы. Але тэхніка і колькасць нітак захавана. Вясельны паясок на Віцебшчыне, я потым чытала яшчэ і краязнаўчыя крыніцы, часцей за ўсё быў
з чырвоным колерам, і некалькі было зялёнага і некалькі сіняга. А вось калі муж п'яную жонку ганяў, это ў вясельных песнях было, адзін раз ён рамнём ударыў зялёнае пасма, адзін раз сіняе, другі раз чырвонае. Дык мусіць, каб ніколі муж жонку больш не ганяў, яна сама сваімі рукамі рабіла яму пояс и забороняла от таких деяний. Ну, я думаю, что в наши часы крыху все изменилось. Да? Женщины домоглись своих правов, и уже неведомо, кто кого больше гоняет. Но это тлумачит, чему мужчина не мог выйти из дому без пояска. Ну так. А сапраўды, ці ёсць тлумачэнне нейкае, чаму ён не мог выйсці без пояса? Такі быў закон, і яшчэ з археалагічных часоў пояс абавязкова павінен быў быць. І пояс быў абярог. А пояс – это круг, яго трэба было завязаць вакол сябе. І калі уже выходзіш з дому за парог, то неяк трэба было сябе абараніць. І калі жанчыны адткалі пояс для свайго дзяўчыны для каханага, жонка для мужа, то яна самыя свае лепшыя думкі ўкладала ў працу, і на будучыню, каб і здароўе захаваць, і каб і дабрабыт быў у сям'і, усе свае думкі, усе пажаданні, яны як бы кодам запісваліся ў гэтай рукатворнай тканіне, і таму і пояс трэба было павязаць. Ну, а гэта пояс, а мы ўвогуле можам казаць пра касцюм як абярэг, што касцюм таксама мог быць абярэгам? Конечно, узоры яны наносіліся. Вось, напрыклад, на Ольге Леонідовне ёсць што-небудзь такое, можа, узоры нейкія, якія выкарыстоўваюць? Сплошныя абярэгі. Яны таксама... Гэта адзін абярэг? Да, на манжетах таксама ўсё па кругу, па варотнічку таксама па кругу. На тых месцах, дзе былі разрэзы, па плячах, дзе магла зайсці, як кажуць, нячыстая сіла, там трэба было зрабіць вышыўку. Гэта якія месцы, дзе магла ўвайсці, куды там нячыстая сіла? Па рукавах. Шыя і пояс. А что можно сказать, вот, Ольга Леонидовна, расскажите про себя, например, як костюм, да? Я там заможная женщина. У меня селянский костюм, костюм селянки, замужней женщины, потому что волосы покрыты хустками, обовязково была и белая хустка, и кольоровая хустка. Две хустки, это вот белая? Да. Дома носили просто белую, когда выходили кудысьці, во двор, ці куды пакрывалі яшчэ хусткай. Ну, гэта жанчыны, канешне, нават калі выйсці... Вось хустак у жанчыны павінна было быць шмат, таму што калі ж на двор яна выхадзіла, яна магла яшчэ адну паверх просто накідваць хустку. Магла б на плечы палажыць вышываную хустку. Ну, касцюм вышыты, узоры узяты нашы гарадоцкія, і касцюм таксама гарадоцкі. У нас, напрыклад, вось у Віцебску носілі камізэлькі абавязкова, а ў гарадку ўжо камізэлек так мы не чулі, каб носілі камізэлькі. У нас камізэлька прышывалася да самой спадніцы, і называўся это саян. На мне зараз саян. Это вось. Да. У Настасі, напрыклад, касцюм дзяўчыны. Вы можете праўстаць паказаць нам? Дзяўчыны, незамужняй дзяўчыны. Незамужняй дзяўчыны. У яе ўжо сарафан, які на вілачцы. Вельмі прыгожы сарафан, і вышыўка вельмі сціплая, акуратная. Да, вілачка знаходзіцца на спіне, а папераду ідзе планка з прыгожымі зборкамі. А вось у касе вось уплецена гэта таксама нейкі сімвал ёсць? Ну, як абярэгавая чырвоная лентачка. Таксама чырвоны, чорны колер вышыўкі, но яшчэ магло быць блакітная вышыўка замест чорнай у нас у гарадку. І таксама у мяне фартух абавязкова, у Настасі няма фартуха. А вось вышыты зорачкі... Гэта фартух ёй ўжо будзе, як шлюбам абярэцца, тады фартух можна будзе. Тады абавязкова. А тады абавязкова. Ну і таксама ёсць абярэгі, я нават бачу паясок, да? І паясок, і караль. Але паясок, на паяску няма ніякага не арнамента, гэта просто такі тоненькі зусім. Тоненькі паясок для дзяўчынкі. Чырвоненькая нітачка, но ўжо абярэг. Перавязваўся. Можна было
под одежду завязывать на вот тоненький поясок червоненький. Ну и мужчинский костюм так само. Это святочный мужчинский костюм у Василия Василий Павлович, покажите. Але, як нам сказала Ніна Олександровна, да, ці Ольга Леонідовна, що не зовсім такой уже багатий мужчинка, да, по гэтым строю, видать. Селянин, доволі працавіты. Так, вышивка багатая. Значит, были гроши на нитки. И майстриха вельми поработала. Ось його святочная планка вышита багата. Коли это рубашка простая, то планка была вузенькая. И по низу такой богатой вышивки не было в мужчинском костюме. Ну, ось. Вось куды ў такім строі Василь Павлович мог пайсці? Ён мог на кірмашы ў такім строі вось плесці, напрыклад, ну, гэта святочны. І до царквы мог пайсці, і мог пайсці на які кірмаш, які. Ось па Віцебску на славянскім базары мы заўсёды работаем у гэтых касцюмах. А таксама у вас была тут рэч пра стылізаваныя касцюмы. Мы таксама вырабляем і стылізаваныя касцюмы, і ў іх працуем на славянскім базары вельмі спадручна, таму што яны з ільняных тканін вельмі ўпрыгожаны вышыўкай нашай нацыянальнай, традыцыйнай, але яны ўжо больш смотрацца сучасна. Ну, глядзіце, зараз стылізаваныя касцюмы, в прынцыпе, ў трендзе, да? Яны модныя, але ці шмат там традыцыйнага насамрэч? Вось у гэтых стылізаваных касцюмах? Ёсць розныя касцюмы. Я, напрыклад, шыю в асноўным касцюмы па лекалам, па старажытным. Да. Вельмі просты крой, экономично, вельми просто перевозить куда-то, потому что он складывается буквально вот у квадрата, у прямоугольник, и можно перевозить, потом разверну, не надо утюжить, там складочки, все вот это. Очень удобно и все. Ну, а може Ніна Олександровна больш валодае гэтай інфармацыяй, ці звяртаюцца па дапамогу да вас вытворцы вось гэтых стылізаваных касцюмаў? Ну, напрыклад, фабрыка, да, якая ўжывае нейкі арнамент ці строй вось гэтай вышыванкі, ці звяртаюцца яны па дапамогу да людзей, якія непасрэдна займаюцца арнаментам, да, каб, ну, нейкае сэнсавае не проста наляпаць, скажам так уже, да, як ёсць, а звярнуцца ўсё ж такі да спецыялістаў. Ну, ты дызайнеры, якія разумеюць, што трэба, канешне, захаваць традыцыі, яны звяртаюцца за ўзорамі і даведваюцца аб іх сэнсе і даведваюцца, як можна імі далей карыстацца гэтымі ўзорамі. А ёсць такія, якія бяруць проста, дзе ўбачылі і вырабляюць з ім, што хочуць. Такія касцюмы, яны атрымліваюцца бессэнсоўныя. І людзі на ўзроўні на такім бачаць, што сэнса духоўнага за такім касцюмам няма. Калі касцюм сапраўдны, і там уже векамі людзі адбіралі лепшае, і чалавек, які даведаўся пра гэтыя традыцыі, які неяк засвоіў і канструктыўныя асаблівасці, і асаблівасці выканання такіх узораў, ён можа зрабіць цікавы стылізаваны касцюм, у якім захаваецца якраз такі душа тых рэчаў, якія былі зроблены па старажытным канонам. І такі касцюм будзе вылучацца асаблівай цікавасцю і карыстацца попытам. А вось я магу задаць пытанне Ольге Леонідовне. Вось вы сказалі, што калі вы робіце свае касцюмы, свае строі, вы выкарыстоўваеце старажытныя лекала, старажытныя ўсе гэтыя тэхнікі. А вось ці ўжываеце вы нават сучасныя нейкія сродкі пры шыцці, ну, напрыклад, не ведаю, швейную машынку, ці гэта вы робіце вось як рабілі ў старажытнасці? Ну, гэта залежыць ад таго, куды мы рыхтуем народны касцюм. Калі мы адзяваем ансамбль які-небудзь, вось мы супрацоўнічалі з Нінай Александровнай, калі шылі для віцебскага дзіцячага ансамбля «Весніца». Аўтэнтычныя песні, які спявалі. Там была не, ну, костюмы были больш сцэнічныя, але аснова была именно народная. Ну, все ж таки, калі аўтэнтыка, то трэба прытрымлівацца таксама. Да. А вось калі мы рабілі, былі сцяжкі майстэрства конкурс, вось мы рабілі костюм жаніха і нявесты. Тут няма ні аднаго машыннага шва.
все зроблено уручную. И все по старожитным технологиям, все обновлено. То есть костюм аутентичный. Но коли для ансамбля, для вялика, тут уже, конечно, уживаем и машинку. Хуткостные технологии, Да. конечно, И стародавние были машинки. Ну, коли уже ходили. пришла цивилизация, то я думаю, что наши продки, коли по их были швейные машинки, Карысталіся в конце 19 стагоддзя, у пачатку 20 стагоддзя, але на тых месцах, дзе трэба паказаць было асаблівую прыгажосць і зберагчы той узор старажытны, то выконвалі руками. Таму што калі працу выканаеш руками, перадаецца нейкае асаблівае цяпло, асаблівая энергетыка. Вось як Василь Павлович зараз, Настасья. Да, Настасья, якая і далей можно будзе попросить саграваць. микрофон вас? Хотели с вами поразмовлять. Крыху. Настасья, вот вы зараз вышиваете. З якімі думкамі? Мне вось заўжды цікава, гэта ж арнамент, так? Калі мы кажам, гэта абярэг. Якія думкі у вас падчас вышывання вось гэтых сімвалаў? Ну, я всегда за вышивку сажусь с хорошим настроением и ну, вкладываю, наверное, вот оно само получается, что вкладываешь самые светлые мысли, позитив какой-то. Если, например, делаю вещь для конкретного человека, то не то, что вот даже вот с любовью эту вещь делаешь, да, вот с какой-то радостью для этого человека, и тогда и веселее, и быстрее это все идет. Ну, в принципе, я думаю, это любой человек, любая мастерица, она всегда вкладывает свою душу. А як вы дзяўчатам раіце на вяселле рабіць самім паясочки, напрыклад? Я думаю, что да. А вы зараз у нашей студии, вы ж по памяти вышиваете. Колькі узоров вы ведаете на память? Нема ніякай схемы. Так, здесь Схемы схема. нема. Вот я смотрю на соседнее и вот посчитываю. Начинаешь узор, конечно, берешь схему, но потом очень быстро ты быстро запоминаешь и уже идешь по памяти все это делать. Иван, есть желание поспробовать? Не, нема. Не? У меня А не тем, что Василий отрывается. Павлович занимается, есть лозоплетением? Я хочу сказать, нават, что напрыканцы нашей программы, мне здаецца, мы уже убачым готовый продукт, потому что вельмі хутка гэта ўсё. Анастасия, передайте, калі ласка, микрофон Василию Павловичу. Василий Павлович, зараз вось что вы робите? Гэта нейкая аплётка такая под бутэльку, так? я Не, разумею? невялічкі такі пасхальны кошечек. Ну, на Ага. кшталт гэтага. А, гэта пасхальныя кошыкі. Так. Колькі часу спатрэбілася, каб вось такі маленькі пасхальны кошык зрабіць? Ну, калі матэрыял ёсць, дык і за час. За гадзіну можна зрабіць. Ну, я в чым я казаў тогда. А вы кажаце, што ён з беднай сялянскай сям'і, ён просто прахаваў недзе грошы. Калі за гадзіну можна На такія чорны кошыкі дзень. зрабіць. Конечно. Василий Павлович, як вось вы, калі выязджаеце кудысьці з майстар-класамі, вы таксама ў народным строі? Абавязкова. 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 І часто до вас падыходзяць, людзі пытаюцца, а што вось у вас тут, якія Ну, арнаменты? ці пытаюцца, ці проста глядзяць, і нават Так, калі за межы выязджаеш, так ну, это такая нейкая гордасць за краіну, гордасць за Віцебшчыну. І калі спрашиваюць, адкуль вы, вось, і пачынаеш гаварыць, не, мы адразу пра Віцебшчыну, таму што мы адчуваем сябе нават віцебскімі, тут мы недалёк. Ну, конечно. І перш за ўсё мы гаворым пра Віцебск. І, канешне, там ужо і пра славянскі гаворка, пра славянскі базар, і пра святы, які ў нас праходзяць. Ну і свайго роду такая рэклама у нас уже А вось, атрымоўваецца. ага. Вы ж часто удзельнічаеце ў розных ярмарках, выставах, так? Вы ж бачыце іншых нават людзей з іншых краін, якія таксама носяць вось гэтыя нашы нацыянальныя, ну не нашы, а іх нацыянальныя касцюмы. Як вы лічыце, у нашай краіне сапраўды недастаткова надаецца ўвагі нацыянальным касцюмам? Ці гэта нейкая такая справа, якая для ўсіх стран нават сёння нармальная? Я лічу, што ў нас дастаткова. Ну, зараз шмат ужо. На ўзроўні касцюм паважаецца. Ну, канешне, ёсць усякія выпадкі такія недарэчныя. Ну, напрыклад, мы недавно былі на Смаленшчыне, тут вось наша дэлегацыя ад Віцебшчыны. Ну, я так паглядзеў, што яны нават на нас, наоборот, нараўняюцца. Таму што, говоряць, вось вы ўжо адрадзілі,
и у вас уже есть образцы, какие вы на Гонор адчуваеце. Одеваете уже новое. Я крыху перарву, тому што час уже няма, літаральна хвіліна засталася у нас. Я хацеў, каб Аніна Александровна сказала пра свята-конкурс «Цяжкі майстэрствы», які адбудзецца ў гэтым годзе. Калі і дзе? Вось літаральна у нас хвіліна ёсць. Не атрымаўся сапраўды цуд, таму што костюмы у нас давно были зніклі, і по адзіным артефактам яны аднаўляліся. І сёння мы можем ганарыцца тым, што кожны раён Віцебскай вобласці мае свой строй, адноўлены строй. І адбудзецца вельмі прыгожае свята народнага касцюма. Это свята-конкурс, які адбудзецца 15 ліпеня. Называцца ён будзе «Цяжкі майстэрства 2016». Вось. І там гэта ён пройдзе ў межах славянскага базару. У межах так міжнароднага фестываля славянскі базар у Віцебску. Вось. І майстры, якія выконвалі касцюмы ў 2015 годзе на сцяжках майстэрства, яны дапоўняць, зробяць, адновяць новыя касцюмы, уже летні варыянт, і выйдуць на плошчу ў сваіх святочных касцюмах. У нас будзе цікавая фотосесія, каб это ўсё зафіксаваць. Так, і Віцебшчына можа ганарыцца тым, што кожны раён аднавіў свой строй. Такога наогул няма па Беларусі яшчэ. Добра, гэта выдатна. Я думаю, што мы ўсё пабачым 15 ліпеня 2016 года. Дзякую всім, што прыйшлі. Ніна Александровна, Вольга Леонидовна, Настасья Викторовна і Василь Павлович, дзякую, што прыйшлі. Плёну вам у працы, новых поспехаў, дасягненняў і, канешне ж, вучняў. Вучняў. Всяго вам добрага. Але мы зараз застаемся ў студыі і паглядзім разам Александра Карэнмана і яго цікавы патрэб у тэлек. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Начинается игра. Друзья, вот так неожиданно в песню ворвалось слово, хотя из песни слов, говорят, не выбросишь, зато очень просто выбросить их из моего рта. Улетели слова, остались только «привет». Начинаем. Как вас зовут? Ульяна. Ульяна, ничего себе. Вы, кстати, наверное, первая Ульяна, которая попала в телевизор за несколько лет. А вот скажите, Ульяна, как вам живется с таким именем? Тяжело? Ну, каждый спрашивает, интересуется, кто меня так назвал. Ну и кто? Кто? Мама с папой? Мама, конечно. Какой папа? Вот прям папа сказал, хочу Ульяну. Вот Ульяну, да? Подавайте Ульяну мне. Нет, конечно. Это была мама. Я угадал? Да. Ну, Ульяна, очень красивое имя на самом деле. Скажите, пожалуйста, чем вы занимаетесь? Я ветеринарный врач. Уже практикующий? Да. И еще учащийся дополнительно ветеринарный хирург. Скажите, пожалуйста, сколько котиков уже стали спокойными после ваших хирургических работ? Сколько вот на вашем веку котиков? Ветеринарной хирургией конкретно я еще не занимаюсь, еще только учусь. Ульяна, слушайте, ну вы прекрасный человек, позитивный, и у вас очень хорошее ремесло. Я желаю вам успехов, во-первых. Во-вторых, сегодня у вас есть замечательная возможность попасть в телевизор. Хорошая штанги, давай 5, молодец. Здравствуйте, дорогие телезрители. Я хочу передать привет моей маме, папе, дедушке, бабушке, брату, сестре и, в общем, моей альма-матер, Академия. Привет! Кот в телек попадет, мяу-мяу-мяу, споет, лапой царапнет. Высокий Николай сегодня решил загадать желание, потому что стал между двумя низкими парнями. Да, это так? Ну да, конечно. Какие желания у Николая? Вот у среднестатистического витебского Николая какие желания? Ну, самые необычные. Прежде всего, финансовый достаток. Ох, как необычно! Сейчас прям огорошили. Прям хорошее настроение. Так, прям самые редкие желания. А вот у Сергея как? Ну, наверное, написать самую шикарную картину. Написать картину, самую шикарную. То есть Айвазовский пускай идет куда подальше, да? Нет. Репин пускай умоется слезами. Пусть будет образцом, пусть будет образцом. Образцом? Знаете, как вот заполняют бланки, да, вот, допустим, в каких-то учреждениях, да, государственных, и там обязательно Иванов Иван Иванович, да, так у вас будет образец вести. Ну, скажите, пожалуйста, вот вы пишете картины, да? Да. Как я понял. Вы делали когда-нибудь копию на какую-нибудь известную работу известного автора? Ну, да, копии, да. Ну, ладно, пока вы думаете, мы пообщаемся с другими людьми, ладно. Так, Коль, ну скажи, пожалуйста, вот чем ты занимаешься вообще в жизни? Ну, творчеством.
Пишешь картины? Нет, картины это, конечно, хорошо, но я пишу песни. Пишешь песни. Вот можно вот твою любимую песню, вот ее название? «Родный край», песня на белорусском языке. То есть ты патриот? Да, да. Ладно, я понял. Любовь к родине. Да. Ну как ее проявить? Это, вот как это нужно? Основная черта. Как вот можно показать свою любовь к родине? Характеризует патриотизм. Вот скажите, Сергей, вот он все продолжает говорить. Говори, вот ладно, мы будем общаться так. Вот как можно проявить, показать свою любовь к родине? Ну, просто говорить на родном языке. Так, я вижу, ты любишь прям. Да. Размовлять на белорусской мове. Вот як, да? Писать картины. Рисовать лес. Пейзажи, да, пейзажи родного края и действительно песни писать о родном крае. Скажите, а можно просто лечь на землю и поцеловать чернозем? Такой вариант. Ну, это очень тоже интересно. Это необычно, это необычно. Ну что ж, сегодня мы заниматься будем не поцелуями с черноземом, мы будем попадать в телек. Все очень просто, да. О, Серега попал, давай 5. И давай, Коль, чуть ниже. Хорош. Вот, красавец, попал в телек. Пожалуйста. Передаю привет всем моим родным и близким и приглашаю всех в конце апреля в Здравнево на свою первую выставку. Передаю привет телеканалу «Витебск», всему творческому коллективу телеканала «Витебск» и всем родным, знакомым и, конечно же, сестре с моим любимым племянником. Как гласит известная песня, даром преподаватели время со мной тратили. Я думаю, что вы, уважаемые телезрители, только что потратили время не даром, но на этом все. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну вось заўтра ў нашай тэлекавярні Александр Карэнман будзе на працягу часа і гадзіны, да, прабачце. І будзем сустракаць з ім разам 1 красавіка, вось таму далучайцеся. З кім яшчэ, як не з Карэнманам? Ну, ёсць людзі, але з Карэнманам таксама. Ну, наша праграма падышла ўжо да свайго завяршэння, таму, як заўжды, мы зычым вам шчасця, здароўя і кахання. Так, будзем развітвацца, таму што нашаму рэжысёру яшчэ трэба нават забраць гэтай лялькі дамой, а пабачымся мы з вами ўжо заўтра. Канешне, і, як заўжды, музычны падарунак для вас. Сёння салістка абласной філармоніі Настасія Гардзіенка. Пакуль пабачымся. Прадзедаў спакон вякоў нам засталася спадчына паміж сваіх і чужакоў. Яна нам ласкай матчына, аб ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны і лесу шелест верасны, і ў полі дуб опалены. А вы не будете успомин на липе бусел клёкотам, и той стары обшалый тын, что лёг ля вёсак покатам. Аб ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны і лесу шелест верасны, і ў полі дуб опалены. Тое нуднае ягнят бляянне зоў на пастбішчы, і крык
як воронений громад на воїнковім кладбищі. Живе з ёй думаіх сям'я, і сніць ёй сны нязгодныя. Завецца ж спадчына моя всяго сторонкой родной. Сям'я, і сніць ёй сны нязгодныя. Завецца ж спадчына моя всяго